магутнага рухавіка піранні разносіцца па ўсёй акваторыі. Манеўруючы па рацэ, машына неўмысна разбівае ледзяны панцыр. Такая шокавая тэрапія для ракі неабходная. Разбураны лёд не ўтварае затораў і зажораў. Гэта дазваляе адталай вадзе сыходзіць бесперашкодна і засцерагчы рыбакоў ад выхаду на небяспечныя участкі. Это, как говорится, хобби. А тем более, если на пенсии, чем диван на плечах носить дома, лучше выйти по льду походить. Словишь, не словишь. Не словишь – рыбе хорошо и рыбакам хорошо. Рыба живая, а рыбакам чистить не нужно или жене. Аднак прафесіяналы глядзяць на гэта хобі сквозь прызму рызыкі. Спецыялісты штодня фіксуюць змяненні структуры лёду. Пад уздзеяннем сонца і цячэння ён становіцца ломкім. У такіх умовах чалавек можа праваліцца імгненна і без папераджальнага трэска. Менавіта таму рэйды праводзяцца ў рэжыме нон-стоп. Лед уже небезопасен, поскольку идет интенсивное таяние в связи с температурой высокой. Но рыбаки, пренебрегая мерами безопасности, все равно идут на лед в погоне за рыбой, забывая о том, что они подвергают свою жизнь опасности. Поэтому ОСВОД и МЧС ежедневно проводят рейды по водоемам, предупреждая рыбаков о недопустимости таких опрометчивых действий. Рэйдавыя групы правяраюць экіпіроўку, наяўнасць выратавальных камізэлек і зачэпаў. Гэтыя простыя інструменты ў выпадку неспадзявальнай сітуацыі дапамогуць самастойна выбрацца на паверхню. Дысцыпліна сярод аматараў зімовай лоўлі расце, а трагічная статыстыка ў Гомельскай вобласці ў гэтым сезоне застаецца на нулявой адзнацы. На сегодняшний день мы видим положительную тенденцию проведения совместных рейдов со всеми субъектами профилактики. В этом году у нас нет трагичных случаев по нашей области Гомельской. Гибели на воде не зафиксировано со льда, но, тем не менее, в предыдущих годах такая статистика имелась. Ратавальнікі нагадваюць, вясновы лёд – гэта ілюзія бяспекі. І галоўная задача такіх рэйдаў зрабіць так, каб сезон падлёднай лоўлі завяршыўся толькі прыемнымі ўспамінамі, а не зводкай здарэнняў. Вікторыя Шахварастава, Уладзіслава Галабокіна, Александр Швыдакоў, тэлерадыёкампанія «Гомель».